Расія як рак кастаеда. Ці можна ім вылечыцца ад гэтай імперскасці? Уся гэта імперыя, гнілы мех. Як увогуле гэтая вайна, гэты год стаў магчымым? Усе на нас так глядзяць ужо. Усе забылі пра 20-й год. Многа зрабіў Захад для нас, але ён быў не гатовы дзеля Беларусі лаяцца з Пуцінам. Чаму менская багема так піла? На волю вырваліся, гей, гоп, труляля, боже ж мой. Вы зразумелі штосьці там пра свабоду? 96-й год быў такім жа самым 2020-м, але забытым. Мне вельмі спадабалася гэтая акцыя. Калі машына, як жук дохлы, перавярнулася і затрапятала калёсамі. Нам усім вельмі неабходная зараз такая агульнанацыянальная самадысцыпліна. Другасныя пытанні ўсе апрача вызвалення Беларусі. Святлана, вы адна з найярчэйшых пісьменніц сучаснасці. Вы вельмі тонка і глыбока адчуваеце нейкія нашы глыбінныя рэчы, тое, што зашыта ў нашым кодзе, схавана дзесьці там ва ўспамінах, у падсвядомасці. І вось пра гэтую беларускасць я хочу з вамі пагаварыць. Што вы памятаеце пра свой апошні прыезд у Беларусь? Што у вас засталося? Это было даўно. Я была ў Беларусі ў лістападзе 2019 года. Хутка будзе 3 гады, як я туды не ездзіла. У лістападзе туды вельмі добра прыязджаць, таму што гэта вельмі даленая цёмная вёска. Пасля нашай вёскі нічога ўжо болей няма. Туды не вядуць уже ніякія дарогі, толькі перыферыйныя да такіх жа самых занядбаных вёсачак. У гэтым ёсць многа рамантычнага і файна, ты ведаеш, што тут напрыканцы свету. Вось я прыехала. У нас насупраць хаты расце 200-гадовая вярба. Нема ўжо жывых людзей, якія б памяталі, калі яна там з'явілася. Усе гавораць, наша вярба, наша вярба. Там вісіць гушкалка, дзе гушкаліся мае і маіх братоў дзеці. І над гэтай гушкалкай быў чырвоны заход сонца. І я подумала, господи, я хочу жыць тут. Ось я хочу вярнуцца і жыць са сваімі бацькамі. І дзень за днём, дзень за днём, дзень за днём жыць тут. А потым падумала, што, магчыма, на гэта яшчэ і зарана. І вярнуся-ка я ў Варшаву, уладжу там свае справы і вярнуся тут, каб жыць пры вярбе. І атрымалася так, што я ўжо 3 гады не магу патрапіць па зразумелых прычынах туды, да хаты. Бо мне б не хацелася трапіць пад якую-нибудь крымінальную справу за ўсё тое, што я нагаварыла за гэтыя 3 гады і ўвогуле за ўсю маю біяграфію. Можна прасесці спакойна. Палесь, вёска – гэта ваше дзяцінства, гэта тое, што было з вамі заўжды. Што у вас сёння засталося з таго вашага дзяцінства? Гэта вельмі складанае пытанне, таму што я нарадзілася ў 1972 годзе ў вёсцы Баянічы, а вёска Баянічы страшна дзікая была. Там да майго нараджэння не было ніводнай тэлевізіі, людзі нікуды не выязджалі, пакаленнямі там жылі. І я застала яшчэ людзей, якія нарадзіліся ў 19 стагоддзі, ў канцы 19 стагоддзя. Не было тэлевізора, уяўляеце сабе. Вёска складалася з драўляных шэрых хат. Усё было такое, нібыта ты жывеш у 19 стагоддзі, і мова была як з 19 стагоддзя. І старыя мне расказвалі, як яны хадзілі ў школу, нейкія царкоўна-прыхадскія школы, якія тут былі балоты, як ваўкі прыходзілі і клалі лапы на ваканіцы і пазіралі ўнутр хаты, як яны там жывуць. Хто быў ведзьма, хто не ведзьма, хто зараз ведзьма, хто не ведзьма, хто як забівае курэй і парася такім спосабам, хто як што гатуе. І вось я гадавалася сярод такіх людзей. А чаму я сярод іх гадавалася? Таму што наша сям'я была першая, якая купіла тэлевізію. І туды прыходзіў, напрыклад, дзед Костусь Жур, які быў 1889, здаецца, года нараджэння. Ён працягваў кія свайго сукаватага і крычаў: «Чэрці, чэрці», калі балерыны пырхалі па экране. Я это ўсё памятаю. Натуральна, гэты свет ужо знік, усё знікла. Я яшчэ застала вяселле, дзе высокі мужык пераадзяваўся бабаю, невестаю, а нізенькая тоўстая жанчына жаніхом і прывязвала агурок паміж ног. І былі грубыя хамскія жарты, поўныя сексу, і ніхто не бянтэжыўся, што на вяселлі цэлая куча дзяцей. Бачылі, як уносілі каравай. Бачыла старыя вяселлі, якія былі. Нават жанчыны нацягвалі на сябе кажух і бегалі перад вяселлем, каб ваўкалак нібыта перабег дарогу на шчасце. Ось такія былі розныя рэчы, супярэчлівыя. Гэты свет я ўвесь запомніла. Потым ён досыць хутка пачаў знікаць. Я яшчэ пад Эспань танцавала. Такія танцы ў нас былі, да, на дыскатэках, пад Эспань. Чынна высакародна. Цяпер там застаўся дух той жа самы, але ўжо няма вельмі-вельмі старых людзей, якія памяталі вельмі-вельмі старую балотную
краіну, якой быў Любанскі раён. Але яшчэ людзі там жывуць, так? Гэта не занядбаная вёска. Не, моя вёска зусім не занядбаная, дай Бог здароўя. Нават баянічы мае, я потым пераехала ў іншую вёску. Але нават баянічы мае жывыя ўсё яшчэ. Паміраюць 2 вёскі, Старасек і Татарка. Але і там яны вельмі рамантычна і хораша паміраюць. Таму што хаты-то там ужо засталіся па 2, па 3, але расліны хатнія, яны здзічэлі, размножиліся, там дзікія сліўнякі стаяць, дзікія яблынікі стаяць. В огуле кветкі гэтыя жоўтыя, што сяляне любяць пры хатах, размножиліся ў страшных колькасцях і таксама стаяць. Хаты яшчэ не паабвальваліся. Можна зайсці паглядзець, вось як там выглядалі печы. А печы, хаты это старыя, яшчэ даваенныя некаторыя ёсць, пасляваенныя. Можна паглядзець, як людзі клалі печы, якімі прадметамі карысталіся. Лапцёў можна знайсці, ухватаў розных, качэргаў, кавянёў, чаго заўгодна. Але калі ўваходзіш у гэтыя хаты, у закінутых вёсках, так, адчуваеш, што за табой нехта сочыць недобрымі вачыма цяжкімі, нібыта дамавікі гэтых хат чакаюць, пакуль хаты разваляцца, і яны скончаць сваю службу. Што вашы аднавяскоўцы казалі вам, калі вы вярнуліся, ўжо пабываўшы ў замежжы, стаўшы чалавекам, пісьменніцай? А мы пра гэта ніколі не размаўляем. Існуе змова маўчання. Толькі раз кума маёй маткі сказала: ну як там жывецца, пішацца, што ты там такое панапісвала? Я кажу: ай, давайте уже не будзем пра гэта пры стале, давайте пра што-нибудь хорошае. Існуе такая змова маўчання, і я вельмі ўдзячная землякам за тое, што ніколі пра гэта са мной не размаўляюць. Чаму? Я хачу захаваць прыватнасць. Я хачу захаваць нармальныя кантакты. Такія, як быццам бы я была проста чалавекам света курс. Ці, як прывыклі мяне называць, малая курсіха. Бо моя баба, як вядома, была старая курсіха, маці была маладая курсіха, я была малая. Бабка цяпер у зямлі, мама моя ўжо старая курсіха, а малой не існуе. А я вот ўсё яшчэ маладая лічуся. Хаця не ведаю ўжо. У маёй вёсцы шмат што змянілася, бо я прыязджаю і думаю, што гэта вось такі-то і такі-то. А потым мне прыходзіць у галаву: я ж тут 17 гадоў яго не бачыла, это ўжо ягонае дзіця, проста ў яго рожа такая, як у таты. Дакладна як выкапана. Адзін у адзін. У вёсцы вельмі шмат рамантызму і ў вашых творах, але мы разумеем, што у нас вёска гэта таксама і месца глыбокіх паталогій, алкагалізму, гвалту, якія там сустракаюцца таксама. Вы разумееце, прыроду гэтага, адкуль гэта ідзе? Або вы зараз сказалі рэчы, з якой я не згодная. Вы сказалі, што ёсць і тое, і тое. Але там гэта ўсё знітаванае ў адно. Гэты рамантызм, паталогія, яны там выступаюць у якасці нейкага цэласнага з'явіска. І раздзяліць гэта немагчыма. Гэта цэласная з'ява. З аднаго боку рамантызм, з другога боку паталогія, з аднаго боку сентыментальнасць, з другога боку свінячая проста жорсткасць, проста звярыная жорсткасць. І ўсё гэта злеплена ў адзін ком, і ты не разбярэш нічога. Я ведаю некаторых людзей, якія разумеюць натуру вёскі глыбока. Яны ніколі не аддзялялі адно ад аднаго і не асуджалі гэтага. Трэба гэта ўспрымаць у комплексе. Як вылечыць вёску ад гэтага? Гэта трэба памяняць уклад беларускай вёскі, даць надзею людзям. Зараз людзі гэтыя надзеі асаблівай не маюць і папрывыкалі жыць так, як іх прывучылі жыць, без асаблівай надзеі, з кароткай маладосцю, з кароткай сталым векам і з кароткай старасцю. А нават хто і доўга жыве, то ён настолькі замучаны хваробамі пастаяннымі ад цяжкой працы, кепскага харчавання, алкагалізму, абсалютна бяздарнай і беднай медыцыны, што якое ж ужо там і жыццё, курком скруцішся. Я ў адной з сваіх кніг, відаць, апісвала, і я дагэтуль памятаю, сядзіць мужык, малады, 50 гадоў яму, хай будзеш 55. У яго ногі вось такія, яму расперла ногі. Ён едзе ў бальніцу лячыцца за 180 кіламетраў, бо за 30 кіламетраў спецыяліста няма, і ён сядзіць і хваліць, які ж маладзец Лукашэначка і ў якім мы цудоўнай краіне жывём. Я кажу: дзядзька, калі мы жывём у такой цудоўнай краіне, то куды вы з такімі нагамі сам валачэцеся за 180 кіламетраў? А гэта зусім іншая справа. А што можа быць гэтай надзеяй для людзей? Толькі свабода. Толькі свабода і дэмакратыя. Гэта гучыць нібыта хадульна, але і нібыта высакапарна і адарвана ад зямлі, але чалавек можа развівацца і заставацца гуманнай істотай толькі ва ўмовах свабоды, выбару і дэмакратыі. У гэтых людзей выбару няма.
У вас таксама шмат герояў бабуль, шаптух, вядзьмарак. Ці вы самі сустракаліся з гэтымі гераінямі ў рэальным жыцці? Калі была маленькай дзяўчынкай, так. Можаце прыгадаць нейкі такі сустрэч? Ну, не ведаю, ці спадабаецца гэта маім бацькам, і ці спадабалася б гэта маёй бабулі, той, што расказваюць такія інтымныя рэчы. Але калі я была маленькая, то са мной было вельмі кепска са здароўем, і невядома, што гэта такое было. І мяне бабка, як магла, то на кані везла, а як не было каня, то мяне на плячах насіла да шаптухі. І шаптуха мяне вылечыла, так. У мяне было нешта кшталту дзіцячай эпілепсіі, ці падучкі. Я проста падала і ляжала бездыханная і закаціўшы вочы пад лоб. Так расказваюць. І з пупком у мяне, пардон за фізіялогію, былі праблемы. Я проста не гаілася на мне нічога. Дохленькая я была. Наколькі, я не ведаю, можа быць, вы вывучалі, гэтая з'ява, ну, па-першае, яна застаецца ўнутры Беларусі. Гэтыя бабулі, шаптухі, ці гэта працягвае жыць проста? Гэта працягвае жыць, і гэта працягвае жыць вельмі схавана, і ніхто вам самой праўды не скажа, цэлай усёй, а лепш памрэ з гэтай праўдай. І гэтая праўда альбо будзе перадавацца іншым людзям жыўцом, альбо сыдзе ў магілу, таму што гэтыя веды, яны сакральныя, яны вельмі важныя, яны вельмі небяспечныя. І лепей у той бок не лезці, калі ты не маеш на гэта права, альбо не адчуваеш у сабе сілы асаблівай, не трэба туды лезці проста. Я туды не лезу. Вось тое, што я апісваю, гэта называецца лізнуць па паверхні. У вас таксама вельмі шмат адчуваецца такая пераемнасць, што мы такія, як ёсць, мы не выпадкова, што значыць, дзесьці нашы продкі, штосьці вось у нас ад іх перадаецца з пакалення ў пакаленне ці праз пакаленне, ну ўсё захоўваецца. Вы сапраўды вы гэта верыце, вы гэта назіраеце ў людзях? Я ў гэта веру, я ў гэта назіраю, 2020 год гэта нам давёў. Таму што нас жа ж не толькі стапталі і паламалі, нас яшчэ і абцасам зверху пацерлі і расцерлі. Здавалася б, ну што з гэтага зярняці, которое ўжо нагой расцёрта маскоўскім ботам, што з яго можа вырасці? А яно бум, і як жывое паўстала. І вы заўважце нашая дзяржавухна, колькі яна высілкаў мусіць цяпер прымяніць. Рэпрэсіі ж страшнейшыя ідуць. 20 гадоў, 15 гадоў, забойства, павесіць у лесе, растаптаць, за лайку садзіць. Міколу яны ўвогуле Статкевіча ў труну у цэментовую жыўцом убілі. Для чаго гэтыя рэпрэсіі? Таму што яны бачаць шкалу з'явы. Такія рэпрэсіі неабходныя, каб беларусаў зноў загнаць пад камень і сцерці нагою. Але это ж, як бачым, зусім не працуе, альбо працуе не да канца. Яны знішчаць людскія лёсы. Яны і нішчаць гэтыя людскія лёсы. Мне на Беларусь цяпер было б цяжка паехаць, калі там такі хробуст касцей стаіць. Але это безнадзейная справа знішчаць беларусаў. Вы, я ведаю, што зацятая феміністка? Уже не такая зацятая. Гады бяруць сваё. Тым не менш. Як вы памятаеце, да жанчыны ставіліся ў вёсцы у вашым дзяцінстве, падлеткавым узросце? Цяпер гэта выглядае для мяне так, што ў беларускай вёсцы жанчыны выконвалі сваю работу, мужчыны сваю работу. І ў маёй вёсцы жанчыны не былі настолькі забітымі. Яны мелі голас заўсёды і ў сям'і, яны мелі голас у якім-небудзь сельсавеце і ў школе і гэтак далей. Канешне, сямейны гвалт быў. У старой Беларусі было вельмі многа сямейнага гвалту. Але я ж гадавалася ўжо ў Савецкім Саюзе. У Савецкім Саюзе быў так званы паказны фемінізм, калі жанчыны мусілі сядзець у прэзідыумах нейкіх, нават у нейкіх вярхоўных саветах і гэтак далей. Фармальна нейкія дарогі ў жанчыны былі. І фармальна нам дазвалялася быць людзьмі. І можна было гэтымі фармальнасцямі скарыстацца. Жанчыны працавалі ў нас у калгасе, у саўгасе на даволі высокіх становішчах, школы ачольвалі і гэтак далей. Нармальна было. Жылі ўсе цяжка, і мужчыны, і жанчыны. Тады цяжка жылі ўсе. Таму што людзі ў вёсцы, яны не працавалі на адну змену, як у горадзе, яны працавалі на 3 змены, бо трэба было не пражывеш жа на мізэрныя заробкі калгасаў ці школьныя. Трэба было прыйсці з працы, дагледзець свіней, курэй і гэтак далей, агарод выпалаць, і потым яшчэ заняцца дзецьмі, урокамі, сабрацца назаўтра на працу і гэтак далей. І людзі круціліся, як вавёркі ў коле, лічылі, што гэта нармальна і што яны яшчэ добра жывуць. Мне цікава, ці вы разумееце, чаму людзі застаюцца, нягледзячы на тое, што гэта даволі цяжкая праца, што гэта не заўжды добрыя ўмовы і выжыванне, і асяроддзе. Застаюцца, тым не менш, там, дзе яны нарадзіліся,
у вёску, а некаторыя прыязджаюць у вёску жыць? Таму што, напрыклад, некаторыя пачынаюць сваё жыццё там. Ужо з 15-14 гадоў пачынаюць сустракацца, допустим, з хлопцам ці дзяўчынай. Яны ўжо думаюць закласці сям'ю. Некаторыя вельмі рана ўжо жэняцца і застаюцца там у вёсцы. Некаторыя папросту не уяўляюць сабе іншага ладу жыцця. Некаторыя проста любяць сваю вёску, ім падабаецца прырода. Яны любяць цягацца па прасторах, вудзіць рыбу, збіраць грыбы. І ў гэтым жа жыцці апрача цяжкасці вельмі многа шчасця. Простыя людзі, яны ж вельмі цэняць яшчэ і змену пор года, якую можна ў вёсцы назіраць. Яны любяць паліць вогнішчы і распіваць алкаголь у кампаніі вясёлых жанчын. Купацца ў возеры ўначы, красці рыбу у калгасе, красці кукурузу, раз'язджаць як яны называюцца, матацыкламі з каляскай, матацыкламі без калясак, мапедамі і гэтак далей. Там вельмі многа забаваў. Паехаць у суседнюю вёску, начысціць рылы тамтэйшым хлопцам і так далей. Вельмі файнае жыццё. Калі б яно было толькі гаротным і несчасным, ніхто там не жыў, знайшлі б спосаб змыцца. Цяпер усё ж такі не сталіншчына. Про Варшаву хочу таксама з вами паговорыць. Вы чалавек не з новай хвалі эміграцыі, якая прыехала пасля 20-го года. Вы пераехалі даволі даўно, я так разумею, некалькі дзесяткаў гадоў таму. 16 з паловай. 16 з паловай. Чаму вы прыехалі ў Варшаву і чым вам падабаецца гэты горад? Таму што я у вашых допісах бачна, што вы любіце гэты горад. Я заўсёды чамусьці хацела жыць у Варшаве, нават калі яшчэ была... калі пра Варшаву не мела ніякага ўяўлення. Чым ён лепшы за Менск? Я ніколі не любіла Менск. Менск любіла, але Менска ж там захаваліся вось такія кавалачкі. І ўсе мелі да мяне прэтэнзіі, чаму ты не любіш Мінск, чаму ты не любіш Мінск. Мінск мне ніколі не падабаўся. Менск мне падабаўся. Я люблю людскія гарады, без гэтых гар-гар вялізазных, без саветчыны гэтай, разумееце, без убоства гэтых архітэктурных формаў, якія архітэктурнымі формамі назавеш. У дужках скажу, што пасля 20-го года, калі я ўбачыла, што людзі з гэтых страшных гар-гар выходзілі і аказваліся такімі ж самымі мілымі, файнымі людзьмі, і калі з вокон гэтых гар-гар звешваліся чырвона-белыя сцягі, я неяк з гэтым прымірылася. Але натуральна, што эстэтычна мне Менск не падабаўся. І мне не падабаецца, што да самага гарызонта і далей цягнуцца мікрараёны, якія знішчаюць жывую прыроду і гэтак далей. Самі разумееце, мне гэта падабацца не магло. Але, допустим, Залатая горка, Могілкі, драўляная тады яшчэ існавала забудова, верхні горад, который потым панішчылі і нарабілі нейкіх муляжоў, Траецкая вуліца, так званая рэвалюцыйная. Я страшна гэта любіла. Менск – это горад маёй душы, а Мінск я ніяк не магла прыняць. А в Варшаву я прыехала па рабоце, і я ехала сюды на 2 тыдні. Мне так сказалі. Вось будзе праца вахтамі, ты будзеш 2 тыдні тут, 2 тыдні ў Менску, 2 тыдні тут, 2 тыдні ў Менску. Я ўзяла дзіцёнка пад паху, сабрала невялікі рюкзачок, прыехала, і аказалася, што гэта на 16 з паловай год. І канца гэтаму не відаць. Вось такая гэта была гісторыя. Это не была такая гісторыя, што я ехала на салідныя хлябы. Не, хлябы спачатку былі вельмі несалідныя. Да я ніколі багатая асабліва не была. Вось чаму мне падабаецца Варшава, пытаецеся вы. Это горад для людзей, гэта як бы Беларусь, альбо нават, скажем, Мінск і Менск у адным флаконе, гэта як бы Беларусь, але Беларусь здаровага чалавека. Беларусь, якая сніцца чалавеку. Трошкі зыначаная Беларусь. Чаму? Таму што тут вялікая эклектыка ў горадзе, вельмі розныя раёны, вельмі багаты ландшафт, вельмі многа лясоў, вельмі цікавыя людзі. І існуе яшчэ такія элементы, як варшаўскі альбо польскі гумар. Я лепшага не ведаю, шчыра кажучы. Мне падабаецца ангельскі гумар, так? Але ён хутчэй такі, як літаратурны. А варшаўскі гумар – гэта гумар нізоў. І я папросту дагэтуль, вось я жыву кожны дзень у гэтым горадзе. Няхай на мяне беларусы не крыўдзяцца, это мой родны край, я заўсёды буду трымаць яго на першым месцы ў сэрцы. Але я кожны дзень радуюся, што я жыву ў Варшаве. Яно мне не надакучвае ніколі. Я сабе уяўляю, што так павінен выглядаць даўгагадовы шчаслівы шлюб, калі твой партнер табе ніколі не надакучвае, ты кожны дзень думаеш, боже ж мой, якое шчасце з ім жыць. Тое ж самае ў мяне з Варшавай. Вось я ведаю Аню,
мою блізкую, ну, як скажем, файную мою сяброўку. Яна на Беларусі жыла сабе, ну і жила, а потым паехала ў Тель-Авіў. І ў гэтым Тель-Авіве, гаворыць Света, мяне пранізала думка, што ў кожнага ёсць краіна ягонага сэрца, ягоная сапраўдная радзіма. І гэта не заўсёды супадае з месцам, дзе ты нарадзіўся, як бы ты яго не любіў. Другая моя сяброўка, оказывается, шчаслівая ў Арабскіх Эміратах. Хто б такое мог уявіць? Яна гаворыць, я кожны дзень выходжу і думаю, боже, якое шчасце. Таму што чалавек больш складаны, чым патрыятызм у ім. Чаму ў нас цяпер такі важны патрыятызм? І чаму мы так зацята ўчапіліся ў нашу радзіму? Таму што ў нас з рук яе рвуць, з сэрца яе вырываюць. Таму мы настолькі ў яе ўчэпленыя, ўжытыя. А ўявіце сабе, каб Беларусь была вольная, як у 90-е гады, каб яна была шчаслівая. То кожны бы жыць, дзе хацеў, і працаваў бы на карысць сусвету і гэтай самай Беларусі. І шукаў бы, і падарожнічаў бы, і шукаў бы краіны свайго сэрца, і вяртаўся назад. Як гэта адбываецца ва ўсім ужо нармальным свеце. Нарадзіўся ты ў штаце Тэнесі і палюбіў Гішпанію. Пераедзеш ты са штата Тэнесі ў Гішпанію і будзеш працаваць. А хочаш, то вернешся, і гэтак далей. Раз вы ўжо зачепілі 90-е, давайте пра іх і пагаворым. Калі я штосьці памятаю, бо ў мяне ёсць такая аберацыя памяці, я заўсёды жыву ў дадзеным дні і мала памятаю пра мінулае. Ну, мне цікава атмасфера 90-х, той час, калі вы маладая, прыехалі, паступіўшы на філфак, студэнтка, і такое асяроддзе зорнае. Я так разумею, там які-небудзь, не знаю, малады Вольскі, малады Вацюшкевіч, Кася Камоцкая, і вы там разам недзе можаце прыгадаць. Па-першае, што гэта былі за ваши вось гэтыя тусоўкі, таму што это была эліта, інтэлігенцыя сучасная, беларуская, так, тады? Это адбылося чыста выпадкова, бо я зусім не ведала, што я туды патраплю. Я мусіла па размеркаванню вярнуцца ў сваю вёску і выкладаць там жах расійскую мову і літаратуру. Але ўжо ў апошнія гады, калі я вывучала педагогіку, я зразумела, што калі я пайду ў школу, то я там трупам лягу. Я ледзь адбыла тыдзень практыкі. І больш бяздарнай настаўніцы, чым я, не знойдзеш са свечкамі. Я потым яшчэ ў садку спрабавала працаваць. Справа ў тым, што я тут жа раблюся ім сяброўкай. І яны мне залазяць на галаву, нават 5гадовыя дзеці. Вось, і з гэтага жаху, з гэтай школы я хуценька выскачыла і бачу абвесткі надрукаваныя на плоце ці на слупе, бо гэта былі вельмі дэмакратычныя гады, вельмі свабодныя. Што ў такую-то рэдакцыю беларускага радыё патрабуюцца стажысты. Ну, я і пайшла. Я патрапіла спачатку да Ігара Сідрука, а потым да Владзіміра Дзюбы. І тут-то і грымнуў час свабоды. Я хадзіла ва ўсіх, брала інтэрв'ю, і так я пазнаёмілася з абсалютна ўсімі, хто тады меў нейкі сэнс і значэнне. На дадатак я тады ж уступіла ў Беларускі народны фронт, і, адпаведна, я ведаю ўсіх людзей 90-х па дзвюх лініях. Таму што я была ў маскоўскай радзе БНФ, і таму што я была журналістка, якая брала інтэрв'ю каго заўгодна. У старой інтэлігенцыі, у паміраючай інтэлігенцыі, у такіх класікаў, якія, здавалася б, уже даўно памерлі, і у найюнейшых усходах тадышніх. І так я ўвайшла ў такі... Я не была ніколі ў цэнтры гэтай тусоўкі, заўсёды на перыферыі. Але так, з усімі тусавалася, з усімі гуляла, выпівала. І як выглядалі тыя тусоўкі такія? Ой, боже мой, это такая свабода была. Тады ж толькі пачалі шыкоўныя рэчы з'яўляцца. Магчымасці. Людзі пачалі мець свае майстэрні, свае месцы творчасці. Там пачыналі адбывацца нейкія канцэрты, сходкі, спрэчкі. Пачаліся першыя выезды за мяжу, першыя наведзеныя кантакты з палякамі, французамі, хто з кім мог. Гэтае паветра свабоды раптам звалілася на нас. Пачаліся гэтыя прыўкрасныя хэпінінгі і мітынгі. На мітынгу вы маглі сустрэць усіх. Пасля мітынгу было вясёлае Распявалава і Бухалава таксама. Утвараліся новыя сем'і, людзі займаліся сэксам і бухалі, людзі выязджалі на лясныя і нелясныя фестывалі. Памятаю, якія файныя заўсёды імпрэзы ладзіў Артур Клінаў. Напрыклад, ягоны фестываль «Чарніла і барматухі» – это ж была фантастыка. А колькі было фэстаў, божа мой, літаратурных і мастацкіх і паэтычных. Гэта было шыкоўнае жыццё, і паралельна краіна аджывала. Карпенка рабіў з маладэчна літаральна беларускую Швайцарыю. Андрэй Клінаў выдумляў беларускі аўтамабіль. Была фірма Дайнова.
Былі першыя беларускія моўныя фірмы, якія пачалі прадаваць беларуску. Я памятаю, прачытаўшы у абвестках, прадаюцца рэчы гуртом і ў раздроб, у мяне быў філалагічны аргазм. Господи, думаю, гуртом і ў раздроб. Это тебе не оптам у розніцу. Вось, і да, вот такі быў фестываль свабоды ва ўсіх сэнсах. Разумовай, філазафічнай, духоўнай, сексуальнай, чалавечай, палітычнай. І раптам прыйшло хрусі папалам, як той Вольскі кажа. Так я гэта ўспамінаю. Можа, у каго ёсць іншыя ўспаміны, бо я яшчэ раз паўтараю, я ніколі не была важнай у гэтым руху, я заўсёды была на перыферыі. Што вы ў ўспамінах так прыгадваеце пра ССА, напрыклад? Першы мой успамін пра ССА быў такі, што вось ідзе мітынг, чырвона-белыя сцягі, выступоўцы, і сыс кружляе вакол гэтага мітынга, ходзіць. Ужо падпіты, у яго ўжо чырвоны твар, уже тады добра піў, але ён быў настолькі падобны на ваўка, які кружляе вакол атары авец. У яго быў непрытомны цяжкі позірк. А я ведаю, што такой ваўчыны позірк. Аднойчы я сустрэлася на самоце з ваўком на паляну, і мы доўга адзін аднаму ў вочы глядзелі. Это яго быў такі позірк. Дзіка разумны, дзіка цяжкі і трошачкі нялюдскі. Это мой першы ўспамін. Я пытаюся, а хто гэты чалавек? Таму што ён сапраўды кідаўся ў вочы і хадзіў неяк набычыўшыся. Мне сказалі, што гэта Анатоль Сыс. Ну, ягоныя вершы натуральна я ведала, бо яшчэ ў школе перапісвала іх уручную, так як вершы Богдановича, бо мне так падабаліся, што хацелася іх перапісаць сваімі літарамі. Вось, это была першая сустрэча. Потым мы ўжо паехалі да яго у інтэрнат. Быў там Славамір Адамовіч. Былі размовы пра Беларусь, пра тое, пра сёе, але ўжо ён тады быў зусім не ў форме. Ён нешта роў, чытаў абрыўкі тэкстаў і быў не ў форме ўжо зусім. Але памятаю, што яго было, нягледзячы на гэта, вельмі чыстенька, і вышываначка нейкая на сцяне вісела. Потым я даведалася, што пра яго вельмі клапацілася Алла Канапелька. Дзякуючы ёй ён пражыў яшчэ некалькі гадоў. Але тады ўжо было відаць, што ён не жылец, што ён займаецца зжываннем сябе са свету. Не ведаю, наколькі свядома, думаю, што свядома. Вось. І мне ягоны алкагалізм, я яго за яго не асуджаю. Это было нешта страшнае, абсалютна. Ці засталося ў вашых успамінах штосьці з анімбадыставым звязанае? Я заўсёды ім захаплялася. Я заўсёды назірала за ім збоку. Я не падыходзіла да яго блізка. Мне не падабаецца падыходзіць занадта блізка да вялікіх людзей. Мне здаецца, што гэта нейкае ўмяшанне ў іх арбіту. Нашэнне вакол іх, як нейкая дробязь вакол Сатурна, это просто не маё. Мне вельмі падабаецца назіраць іх здалёку. Калі падыходзіш блізка да некаторых людзей, першае, ты можаш разгледзець штосьці, што табе не вельмі спадабаецца, і сапсуе табе ўражанне ад ягонай творчасці, так? З Міхалам было іншае. Я перад ім папросту благагарела. Я даведалася пра ягонае існаванне яшчэ ў школе, калі пачала атрымліваць часопіс «Бярозка» ўжо новага ўзору, які рэдагаваў Глобус, Адам Глобус. Я даведалася пра творчасць Владзіміра Сцяпана, Міраслава Шайбака, Адама Глобуса, Міхала Анімбадыстава і ўсіх, хто складалі касцяк гэтага цудоўнага часопіса. І таму, калі я угледзела яго на нейкай дыскатэцы, альбо на Rabbit Tuesday, можа быць, які ладзіла Кася Камоцкая, я падышла і сказала, падпіўшы, вы Міхал Анімбадыстаў? Ён сказаў, так. Я говорю, я вельмі люблю вашу творчасць. Ён говорит, дзякуй. І я яму яшчэ сказала, і яшчэ мне вельмі падабаюцца вашыя вушкі. У яго былі акруглыя вушкі, яны адыходзілі ад галавы, і гэта было так сексуальна і кранальна. Вось такое глупства я ляпнула і адышлася. І потым мы сустракаліся ў розных кампаніях і вялі нейкія вельмі глыбокія, як мне здавалася, размовы. Я не ведаю, як ён іх успрымаў, можа, я зануджвалася. Апошні раз мы сустрэліся за 2 месяцы да ягонай смерці, ён мне паказваў гэты свой альбом беларускіх фарбаў. Мне здаецца, што я ізноў занадта да яго лезла, бо я распытвала пра кожны малюнак. І, верагодна, я яму страшна надакучыла, і калі я гэта ўсвядоміла, то мне і так трэба было сыходзіць. Я сказала, да хуткай сустрэчы, Міхал. А потым даведваюся, што такое і такое. Я многа пра Міхала знаю. Я памятаю, як ён сабе амаль выбіў вока шампанскім. І ўсе перажывалі вельмі моцна. Вам пра Міхала раскажуць яшчэ лепш іншыя людзі. Яны ведалі яго бліжэй. У нас была нават спрэчка, ці маем мы права раскрываць ягоныя інтымныя сакрэты. Як вядома, у яго была вельмі бурлівае жыццё, бо ў яго закохваліся ўсе па самыя вушы. Я лічыла, што такая кніга мае паўстаць. Іншыя лічылі, што не трэба гэтага, і няхай
Міхал будзе заставацца як з'ява, а не як чалавек з інтымным жыццём. Я дагэтуль не ведаю, як правільна. Вось, я дагэтуль не ведаю, як правільна. Агромная страта. Але я не ведаю, як бы ён вынес 20-й год і потым зламаны хребет на 20-му году. Не раз думаю, што много пайшло з таго пакалення, хто ў 90-х меў па 20-30 гадоў. Але я не ведаю, як бы яны вытрымалі вось гэта ўсё. Хочу таксама у вас запытаць пра алкаголь. Яго было вельмі шмат у 90-е. Чаму менская багема так піла? На волю вырваліся, боже ж мой. На волю вырваліся, гей-гоп, труляля, боже ж мой. Тады яшчэ з'явіліся, вельмі цяпер смешна пра гэта ўспамінаць, але тады лічылася, што нейкая там амарета, вы ж памятаеце, не памятаеце, вы маладая. У Савецкім жа Саюзе быў вельмі малы выбар нармальных трункаў, алкагольных напояў. Там было чарлікі розныя, гарэлкі. І тут раптам спірт-раяль. Амарэтта, усе насілі сваім бабам амарэтта. Потым з'явіліся беларускія напоі, якія спачатку былі вельмі смачныя. Вішнёўка з'явілася, рабінаўка, якую Віталь, дапусцім, вельмі любіў Сямашка. І вось гэта з'явіліся замежныя напіткі, якіх мы ніколі нават не думалі паспрабаваць. Кальвадосы, якія даражэзныя гарэлкі. Што там яшчэ нас здзівіла вельмі? Віскі даражэзныя, хаця, можа, ніхто таго віскі і не любіў, але пілі, бо больш жа ж яно. Казіно паадчыняліся. Некаторыя з нашых сяброў багемных выбіліся ў бізнес і пачалі зарабляць вялікія грошы. І яны ж сабе гэтыя грошы не прыўлашчвалі, яны ж паілі ўсю ферайну, ўсю кампанію. Вельмі шмат было алкаголю. У той час, як некаторыя людзі працавалі як чорныя валы на карысць беларускасці, так, беларушчыны і будучыні, то вялікая частка беларускай інтэлігенцыі спалучала і тое, і другое. Яны дрындавалі па майстэрнях па сваіх, па рэпетыцыйных залях, па пісьменніцкіх сталах, а вечарам ішла ўся агульная п'янка і братанне. Мы ж яшчэ былі вельмі маладыя. А як вядома, малады чалавек нажраўся вечарам, а раніцаю стае як свежы люцік. Гэта потым пасля 30 ўжо так не ўскочыш. І пасля 50-40 так не ўскочыш. Калі табе 20, хо-хо-хо. Якія вашы любімыя месцы з тых часоў, куды вы зараз, калі б была магчымасць, павялі б каго-небудзь? Па-першае, тройка. Мрочнае месца, калі было радыё 101 і 2, у былых нейкіх сутарэннях архіярэйскіх. Трэба было выйсці з радыё 101 і 2. Па-першае, на радыё 101 і 2, я думаю, таямніцы не адкрыю, што там цвярозасці было не месца. Потым там было вельмі шмат прыколаў, можа, хто-небудзь напіша кніжку. Выходзіш вось так, праходзіш трохі, спускаешся ў сутарэнне, і там была тройка. Это сапраўднае сутарэнне, абкладзенае нейкімі камянямі, ні вокон, ні дзвярэй, клубіцца дым, ігра нейкі страшнейшы шансон. І вось там было файна. Там было, ведаеце, там было такое п'янства андэграунднае. Мы гулялі там змрочнае співанне. Это было такое месца. Другое месца было Сталікі. Это каля цэнтральнага універсама, каля станцыі метро Кастрычніцкая, усе яго ведаюць, но часткова захавалася да гэтага часу. Яго яшчэ назвалі па тых часах кабінет Артура Клінава, бо Артур Клінаў адтуль не сыходзіў ніколі. Ён там рабіў свае справы дзелавыя, ён прымаў там замежных сваіх шматлікіх сяброў і дэлегацыі, пакланення там прымаў і там усе пілі і гулялі. Беспамылкова можна было ісці туды кожны вечар, і ты ніколі не заставаўся без здабычы. Трэцяе месца, якое я памятаю, гэта дом Ваньковіча. Ён тады яшчэ не быў адрэстаўраваны і стаяў і рэстаўраваўся. І на прыступках мы заўсёды пілі гэтага дома і заўсёды звярталіся да гаспадара Ваньковіча з алаверды, што ён нас прымае. І нават было такое, што людзі, якія не былі абазнаныя, калі ішлі з нашай кампаніі, то мы ім казалі, мы ідзём да Ваньковіча. Яны, ой, так давайце чаго гаспадару купім, ці ён прыме такую кампанію. Ён усіх прыме, казалі мы. І аднойчы менты там зрабілі на нас аблаву, і мы там яшчэ такі абрыў быў, катлаван, нешта рамантавалі, і мы пырхалі, ляцелі з таго катлавана і уцякалі ад міліцыянтаў. Вось такія гэта 3 месяцы, якія я памятаю. Апрача таго, канешне, мы па хатах пілі, у каго толькі можна было. Вось, але я гавару, я была на перыферыі. Як вы ставіліся тады да Зянона Пазняка, бо вы самі кажаце, што абажала я яго Зянона Пазняка. Абажала і была закахана яго па самыя вушы. Што вы ведаеце, ідыёцкай младзенчым каханнем, бо ён быў мой герой. Асабліва пасля таго, як раскапаў курапаты.
Я яго вельмі паважала. І з ягоных светлых рук я атрымала білет народна-фронтаўца нумар 7, як у агента 007 Маскоўскай рады. Бо я была ў Маскоўскай радзе БНФ, што мяне вельмі тады, дарэчы, збясіла, чаму яна можа называцца Маскоўскай. Да, тады мы ставіліся да Зіновія Станіславовича Пазняка з агромным піетэтам і любоўю. І тады ён напісаў свой артыкул праграмны, за які многія палічылі яго вар'ятам. Я не памятаю, як ён называецца, но мяне дзесьці ў выразках існаваў пра тое, што імперская Расія мае фашысцкую пагрозу ў сябе. Гэтая фашысцкая пагроза рана ці позна праявіцца, і што яны будуць ваяваць супраць Беларусі, супраць Украіны, і нам трэба змагацца з расійскім імперскім фашызмам. Усе тады ўзнялі такі крык, такі енк, бо, маўляў, што тады Масква была ў нейкім ар'ергарде дэмакратызацыі. Яна сказала: мейце суверэнітэт колькі хочаце. Але як у ваду ён глядзеў. І таму гэты доўгі час я рабіла, старалася не заўважаць, калі мне не падабаліся нейкія погляды і памылкі Зіновія Станіславовича Пазняка, бо я думала, але ж глядзі, ён раскапаў Курапаты раз, па-другое, ён прадугледзеў такую страшную, такую неўяўляльную з'яву яшчэ ў 1994, калі быў напісаны той артыкул. Але з тых часоў шмат вады ўцякло. Я не хачу гаварыць пра тое, як я стаўлюся цяпер да яго і да яго паплечнікаў. Для многіх такім рэперным пунктам стаў 2020 год, як год, калі народны ўздым, пратэсты. Які год для вас быў такім? Можа быць, 96-й, калі ўсё пачыналася? 96-й. 96-й год быў такім жа самым 2020-м, але забытым. Весна 96-го года былі магутнейшыя дэманстрацыі, якія хадзілі ўсімі вуліцамі, якія падыходзілі да турмаў, якія пратэставалі. Я памятаю, што тады людскі гнеў быў такі моцны. Магу цяпер прызнацца праз многія гады, што я была адной з тых людзей, якія варочалі міліцэйскія машыны. Мне вельмі спадабалася гэтая акцыя, калі машына, як жук дохлы, перавярнулася і затрапятала калёсамі. Вось, і я памятаю, хто са мной стаяў, і хто варочаў машыны. Я памятаю, як нейкая хатняя гаспадыня накупляла чырвоных буракоў вялікіх і кідала ў вароты турмы. Памятаю, як Ірына Халіп бараніла ад збіцця свайго старога бацьку. Як яна страшна крычала і старалася яго засланіць сабою. Такія сцэны стаюць у мяне ў галаве. Усе вуліцы былі затопленыя народам. Памятаю акрываўленых людзей у акрываўленай вопратцы. Яшчэ памятаю, што ў мяне была кароткая белая куртачка, якую я купіла з вялікім нейкім блатам, і вельмі хорошыя джинсы. І як мяне валаклі за валасы міліцыянты задніцай па асфальце, а я думаю, моя куртачка, мае джинсы. Куртачцы, конечно, капец прыйшоў. Вось такія абрывачныя ў мяне сцэны. Гэта была такая ж самая вясна. Пасля гэтага, як гэта было ўсё дабіта, забіта, суродавана, я ўвесь час думала пра Таню Сапач. Крывёю і брудам вам станецца радасць і доўгачаканая воля. А тут, пад зямлёй, пад заброснелай нізкаю столлю будуць мілыя блікі блукаць. Маленькая, як жменька, і вечнай надзеі. Гэта, я думаю, яна меркавала так, што працуй пільна, тады будзе вільня. Працуй у сваім падзямеллі. А калі ты будзеш ісці, то табе зломяць хрыбет. І я, відаць, гэты урок такі завучыла. Такі урок я, відаць, завучыла. Я выходзіла на дэманстрацыі. Я нават яшчэ да 2001 года туды выходзіла. Нават калі ў мяне ўжо быў сын, нават цяжарная туды цягалася, так што мне міліцыянты тады мне гавораць, што ты сюды прыйшла з пузамі, ідзі ты да хаты. І яны мяне не чапалі. Я тады сапраўды дурная была. Цяпер бы я цяжарная не пайшла б на дэманстрацыю, бо ёсць адказнасць яшчэ больш вышэйшага толку. Але маладая, дурная. Ну і 2020 год я глядзела на ўсё гэта з Варшавы. Не прыязджала. Я тады яшчэ працавала тут як журналістка, ну і асвятляла гэтыя падзеі тут седзячы. Як і 2006 год. Мне было з аднаго боку радасна, з другога боку крывёй і брудам вам станецца радасць і доўгачаканая воля. І гэта такі Кася Камуцкая так уважала. І нам было вельмі і радасна, і цяжка. І вось калі ўжо ўсе поўныя надзеі, а мне так сумна, так цяжка. Я навока падтрымлівала ўсё гэтае. Але я так за іх баялася, за ўсіх. Ну і вось, сапраўды, цяпер з Беларусі ўжо 2 гады, як хрубуст касцей даносіцца. Я ведала, што яны будуць збіваць, што яны будуць страляць, што яны будуць вешаць, расчленяць.
удушаць, трымаць у коробках. Таму што я сидзела на акрэсце на 3 сутак, але мне хапіла, каб зразумець, як гэта і што гэта будзе. І з кожным годам яны вучыліся на акрэсціна, як найлепей душыць, труціць, прыніжаць і марудна забіваць людзей. І цяпер дасягнулі майстэрства блізкага да асвенцымскага. З таго, што я чытаю, то тыя тэндэнцыі, якія былі тады, я сидзела ў 98 годзе. Яны да перфекцыянізму давялі за 20 гадоў. Хочу у вас пытаць гэтую розніцу паміж амапаўцамі і міліцыянтамі. Яшчэ тады, ў 96-м. Яна была. Натуральна, былі нейкія брыгады смерці, якія забілі гэтых палітыкаў, закатавалі і недзе пахавалі. Паўлічэнкаўскія ўроды таксама былі, мы ўсе гэта ведалі. Але звычайныя амапаўцы і міліцыянты, яны мелі ў сабе яшчэ чалавечнасць нейкую. Але за 20 гадоў лукашызму нейкім чынам была выхаваная такая парода людзей, гэтых суддзяў, амапаўцаў, у которых нічога святога няма, которые спакойна могуць біць старую жанчыну, маладую дзяўчыну, которые гвалцяць маладых мужчын дубінкамі. Я апісвала гэтую сцэну у старых сваіх аповедах, потому што да нас прыходзіла жанчынка і жалілася, што яе згвалцілі дубінкамі, яна ледзь не памерла, ледзь яна адратавалася. Вось. Але потым жа гэта было масавую з'яву. Потым я, калі перакладала дакументы пацярпелым, каб яны маглі лячыцца тут у Польшчы, там страшныя траўмы нанесеныя. Там апечанае лицо дзяўчыны, адарваныя кавалкі тканак у маладога мужчыны, які, верагодна, нават ніколі не здолее хадзіць. Ногі яму агалілі кулямі зусім, кусткі адны засталіся. Не ведаю, што з ім будзе. І гэтак далей, і гэтак далей. Вось ты перакладаеш гэты пратакол медычны, лезеш у энцыклапедыю, каб перакласці, ты разумееш, што у яго фактычна няма ног, там адзін корпус застаўся. Тымі кулямі ці чым яны там яго зродавалі гэтак. А гэтую дзяўчыну яны ніколі не здолеюць аднавіць ёй твар, таму што ёй паўсківіца знесла, прабачце. Ну, такія справы. Які з тых часоў, з 90-х, 2000-х, ну, самы страшны момант нейкі з тых пратэстаў, які вы заспелі, які вы бачылі? Не магу сказаць. Бачыце, чалавеку шкадней іншых, чым сябе. Думаю, што найгоршы момант мой быў гэта 20-22 год. Таму што я сядзела тут, мне ўсё было больш-менш добра, але жыцця ў мяне не было. Вось калі украінскі контрнаступ пачаўся, я падышла да люстэрка, я ўбачыла іншага чалавека. Убачыла, што мне вочы інакш выглядаюць, што я шчаслівейша, што мне іншы колер твару, што я выпрасталася, паружавела. Ну, як нявеста, карацей кажучы, выглядала я у параўнанні з той шэрай ценню, якой я была да гэтага. Я зразумела, наколькі на мяне гэта вісіць. А шкада ж усіх аж не можна. А Вітольд Ашурак, ён ж не ў стане. А як ім балела перад смерцю, Боже мой. А дзеўкі, якія на 4 метрах у 12 сядзелі і задыхаліся. А калекі, а людзі, якія не дажылі, а людзі, якіх замарылі ў турмах, таму што не лячылі ад раку. Це вельмі балюча. Мы ж яшчэ ўсё і шкалы гора не ведаем. Мы ведаем толькі вяршыньку, некаторыя людзі проста ціха сядзяць і маўчаць. Як вы лічыце, ці павінны беларусы ваяваць ва ўкраіне зараз? Не павінны, але файна было б, таму што там ляжыць ключ да нашай свабоды. Як вядома, Лукашенка і ягоны рэжым трымаецца выключна толькі на падтрымцы Расіі і Пуціна. Інакш бы мы іх бы знеслі, але ўсе разумеюць і разумелі, што калі б была ўжыта якая-нибудь зброя, нават калі б наш народ быў падрыхтаваны і гатовы, тут бы заўтра былі расійскія войскі. Яны і прыйшлі фактычна без усялякай перашкоды. Таму што акупацыя, яна не прыйшла ў Беларусь зараз, яна проста дайшла да свайго лагічнага завяршэння. Гэта быў квазіакупацыйны рэжым ад самага пачатку свайго існавання. І за ім заўсёды стаялі кропкава ФСБ і іншыя структуры Расійскай Федэрацыі, якія дапамагалі Александру Лукашенку ўтрымацца пры ўладзе, у тым ліку з дапамогай гібрыдных спецаперацый па знішчэнні грамадзянскай супольнасці і фізічным знішчэнні людзей. Я ў гэтым глыбока пераканана. Але ці перакананы вы ў тым, што можна перамагчы Пуціна, што ён можа проста даць заднюю і перачакаць? Раней я ў гэта не верыла, цяпер паверыла. Тут жа шмат залежала яшчэ ад паставы Захаду. І яна вельмі моцна змянілася з пачаткам вайны нават. Ён нам нібыта і дапамагаў, так, трымаў грамадзянскую супольнасць нашу. У нас убуханы вялізныя грошы, вы самі гэта ведаеце.
у нашу грамадзянскую супольнасць. Нам дадзены новыя мазгі, таму што калі б мы не выязджалі на захад, не чыталі заходняй літаратуры, не атрымоўвалі стажыровак на захадзе, у нас былі б савецкія мазгі. Калі б мы не бачылі гэтага вольнага і файнага жыцця, не пазбаўленага недахопаў, але гэта чалавечае жыццё, вялікімі магчымасцямі. Мы б дагэтуль сядзелі ў Савецкім Саюзе і былі б лапцямі, пакорлівымі рабамі. Многа зрабіў захад для нас, але ён быў не гатовы дзеля Беларусі лаяцца з Пуцінам. Ён і за Украіну не быў гатовы лаяцца з Пуцінам. Яны ж у пачатку вайны раіліся Зеленскаму эвакуявацца і аддаць Украіну, бо, маўляў, супраць Пуціна не папрэш. І вось украінцы зрабілі вялізны цуд, роўны цуду палякаў над Віслай, а можа і большы. Тому што і палякі тады гэтых орд страшных не спалохаліся. А палякам адмовілі усе дапамогу. Сказалі, што ну куда мы супраць Арды. Не далі ім ніхто дапамогі. Палякі ваявалі, я ж у музею войска польскага працую, палякі ваявалі чым папала. У іх адных кулямётаў было 5 мадэляў. А ведаеце, што такое да 5 кулямётаў навучыць людзей імі карыстацца і падвесці патроны да 5 розных мадэляў. Не хапала нічога, але быў дух, і было іх все-таки болей, чым беларусаў. Палякаў і украінцаў ёсць каля 40 мільёнаў, 40, 45, 38. І яны ўжо маглі Ардзе даць адлуп. Беларусы 9 мільённыя зрабіць нічога не маглі бы са зброяй у руках. Прычым з такой пранізанасцю, русіфікаванасцю, такой пранізанасцю расійскімі агентамі ўплыву на ўсіх узроўнях улады. Украінцаў гэта таксама было алюміній. Украінцы здзейснілі свой цуд над Віслай. Палякі здзейснілі і ўратавалі Еўропу, а цяпер украінцам выпала на долю гэтыя выпрабаванні крывавыя. Спачатку захад у іх не верыў, зброі не даваў, але калі потым пабачылі, па-першае, што такое дух нацыі, которая згодная сябе абараняць, хоць да апошняй кроплі крыві, бо, як сказаў адзін з украінскіх палявых камандзіраў, нам трэба гэта зрабіць, нават калі яны затаўкуць па Украіны. І возьмуць па Украіне, затаўкуць палову украінцаў, таму што мы 400 гадоў не можам ад іх пазбавіцца. 400 гадоў мы ваюем. І гэтая вайна перадаецца з пакалення ў пакаленне. Мы не хочам перадаваць гэтую вайну нашым дзецям, унукам, праўнукам і гэтак далей. Сказаў украінскі палявы камандзір. І вот Украіна ўся гэта зразумела. Падтрымка вайны і нездавання там сягае нейкіх 90-80%. Яны не згодны аддаваць больш сваіх земляў, бо яны зразумеюць, што Расія як рак кастаеда. Яна ўжо, калі пачала есці нагу, так, то яна табе даесці да самага бядра, калі не ваяваць з гэтым, калі яе не лячыць. Ну і вось. І тады, калі Захад убачыў, што ёсць каму даваць зброю, што гэтыя рукі зброю ўтрымаюць, што гэта не Афганістан табе, які ўцёк пакідаўшы ўсё. Яны сталі даваць все новыя і новыя віды падтрымкі, вострую і гарачую зброю, бо яны ўбачылі рукі, якія гэтую зброю змогуць трымаць. І на дадатак яны ўбачылі, што расійская армія гэта гнілы мех, з яго ўсё сыпляцца. І што Пуцін гэта не які-небудзь колас, што гэта аблезлая крыса. Нават слова пацук не хачу ўжываць, бо яно мілая, міхаланем падыстаўская, што гэта старая, аблезлая, паталагічная крыса, пакрытая язвамі. Вось. І што гэтую крысу можна дабіць. А раней жа ўсе думалі, што яна як ухопіцца, то ўсім горла перагрызець. Мы бачым, што это гнілы мех. Уся гэта імперыя, гнілы мех. У іх добра выходзіць толькі адна функцыя – падаўляць і забіваць, падаўляць і забіваць. Всё, больш нічога не ўмеюць. Ну, яшчэ можа красці. Які вы бачыце канец Пуціна? Я не ведаю. Найбольш верагодным, мне здаецца, што яго свае заб'юць. І найбольш верагодна, мне здаецца, што заб'юць так, як забілі Сталіна. Альбо каторага з расійскіх імператараў. Ціхенька прыдушыць, альбо не дапамагаць, альбо атруціць, альбо нейкай табакеркаю даць і сказаць: «Божа, цар-бацюшка прыставіўся». І тады пяройдзе да нейкай семібаяршчыны, смута нейкая пачнецца. Прыйдзе нейкі пераходны перыяд, пераходны цар, ГКЧП. У іх жа заўсёды так адбываецца на новым этапе гісторыі. І тады настае наш шанец. Не ведаю, ці разваліцца расійская імперія на 22 дзяржавы ўжо зараз. Эпплбаум, напрыклад, цвердзіць, што гэта наступіць ужо зараз. Я не ведаю, я не маю ведаў гістарычных. Але што Беларусь з гэтага паскуднага возу можа саскочыць на поўным хаду і змыцца ў свае лясы і больш ніколі туды не ступаць, гэты шанец у нас ёсць. І мы павінны ведаць, што як бы украінцы на нас не лаяліся, ключ ад гэта ў украінскіх руках. Мы не павінны на іх увогуле крыўдзіцца, што б яны пра нас не гаварылі.
Яны не павінны зараз увогуле не мусіць разбірацца, чыімі рукамі запускаюцца з нашай зямлі іх ракеты. Ім не да таго. А якім можа быць сыход Лукашэнкі? Гэта дакладна добра не скончыць. Не ведаю. Наконт Лукашэнкі не ведаю. Зусім. Справа ў тым, што я схільная Лукашэнку Александра Рыгоровича дэманізаваць. Я яго дэманізую сапраўды. Я бачу, што яго нялюдская сутнасць. Яго чакае страшная будучыня, але якой яна будзе, я не ведаю. І не хачу ведаць. Абызвачэзнік. Для вас гэтая новая будучыня Беларусі, яна у якой перспектыве, як вы думаеце? Як блізка гэта можа наступіць? Это можа наступіць уже вельмі хутка. Калі тэндэнцыі, якіх бачу, захаваюцца, то гэта можа наступіць цягам некалькіх гадоў. Будзе смута знову, так званыя беспарадкі. Могуць прыйсці выпадковыя людзі, якія пастараюцца ўтрымаць вось гэтае тое, што збудаваў Александр Лукашенко ў руках, як Кебіч стараўся атрымаць савецкую спадчыну ў сваіх руках. Але, натуральна, не здолее, і мы будзем перажываць вельмі цяжкія часы. Але гэта будуць цяжкія часы з надзеяй. Я не магу рабіць прагнозаў, але я ведаю, што з'явілася святло ў канцы тунэля, і ўсё будзе добра. Потым ўсё будзе добра. Трэба проста дазмагацца і дажыць, і кожны, каб на сваім месцы рабіў свае справы. І ні ў якім разе не заігрываць са злом. Таму што это інфернальнае зло. Людзі дакаціліся да інфернальнага зла, глумлівага. Таму што вось у багаслоўі ёсць такая думка, што найгоршае это не зло з сур'ёзным абліччам, зло натхнёнае, а зло глумлівае, якое страціла ўсялякую павагу да чагокольвек. Мы маем дачыненне менавіта з найніжэйшым відам і тыпам зла. Глумлівага, за якім нічога не стаіць, за якім не стаіць нават структура і культура зла. Гэта калгаснае зло. Это зло з адсутнасцю усялякай культуры і густу. Самі ж бачыце. Як вы ставіцеся да каліноўцаў, якія зараз ваююць ва ўкраіне? З піетэтам, павагай, малітвай. І я вельмі хачу, каб яны засталіся жывыя. Лепей, чым я ставлюся да каліноўцаў, ставіцца немагчыма. Нема словаў. Я не ведаю, калі б ваш сын сказаў, што хоча пайсці туды, што б вы яму сказалі? Вот тут вы мяне злавілі. Я бы не хацела, каб мой сын пайшоў каліноўцаў. У мяне ёсць шляпы, тупы эгоізм маці. Я не магу праз яго пераступіць і не збіраюся. Я не хачу, каб мой сын ішоў на вайну. Я бачыла гэтую прыўкрасную жанчыну, якая прымала прысягу, чый сын загінуў, прыўкрасны сын. Прыгожы, малады і моцны мужчына загінуў, баронячы Беларусі і Украіну. Я проста яе подзвігу, яе подзвіг перацаніць немагчыма, яго подзвіг перацаніць немагчыма. Але свайго сына я папросту не пушчу. Ну, як пойдзе, то куды я ўжо дзенуся. Але я спадзяюся, што мой сын будзе жыць. Як увогуле гэтая вайна, гэты год стаў магчымым, як вы лічыце? Ён быў непазбежны, фактычна. Расія без вайны не можа жыць. Гэта яе натура. Чым інакш яна можа растлумачыць мільёнам сваіх бяспраўных, бяззубых, спітых рабоў, якія апрача гарэлкі і гнілых халуп нічога не маюць. Чым яна можа растлумачыць, што яны так жывуць пры такіх багаццях? Нічым. Ім трэба веліч, ім трэба кампенсаваць убогасць іх жыцця. Я не буду тут распісваць, як жыве, допустим, Тува, альбо як жывуць занядбалыя раёны Расійскай Федэрацыі, гэта ні ад кога не таямніца. Ім трэба растлумачыць, для чаго ж яны ўсё ж такі жывуць такім скоцкім жыццём, якое хутчэй антыжыццё, чым жыццё. Як растлумачыць можна, што Масква на гэтым тле ззяе як брыльянт на фоне мешкавіны дранай? Толькі такім чынам, што гэта імперскі горад, імперская сталіца, ёй трэба ганарыцца. Што яхты алігархаў, гэта імперскія яхты, яны багацейшыя за ўсіх на свеце, імі трэба ганарыцца. А сраць можна і ў крапіву. Толькі так. А каб веліч увесь час падтрымліваць, трэба новыя і новыя землі. Яны ж, большасць Расіі, яны ж панятку не маюць, дзе гэтая Балаклея. Палова з іх піша Бакалея.
Але вось, боже, ну нас назад забралі Балаклею, боже, куда смотрит камандаванне. Да ты пра гэтую Балаклею ніколі панятку ніякага не меў. Ані пра Ізюм, ані пра Балаклею. На чорта табе гэта Балаклея. Ты звярні ўвагу на свой Ціхвін. Цвярская вобласць бярэ шэфства над нейкім мястэчкам у Данецку. Потым у Цвярской вобласці прарывае трубу агульнагарадскую, каналізацыйную, якая не рамантавалася з 1975 года. У людзей няма ні каналізацыі, ні вады 3 дні. А ім гавораць, прабачце, у нас жа ж у бюджэце грошай няма. А дзе грошы? Ну от трохі туды адправілі ў Данецк. Гэта такое мысленне. Трішкін кафтан. Вот тут прадраўся, але мы адтуль взялі пару нітак і дашываем сабе новыя гэтыя рэгіёны падшываем. Ці можа Расія хораша выглядаць? Ды не можа. Ты просто кошмарнае відовішча на сябе ўяўляе, але люстэрка сябе не бачыць. Як вы лічыце, ці можна ім вылечыцца ад гэтай імперскасці? Я не веру ў гэта. Нават па разу ў вайне? Не веру. Яны тут жа пакрыўдзяцца, акрысяцца, пачнуць лялеюць у сабе крыўды імперскія. Будзе ваймарскі сіндром, што зноў нас красаўцаў духоўных таўкуць ворагі з усіх бакоў. І гэтую крыўду яны будуць у сябе культываваць, зноў спаўзуцца, зноў набяруцца сілаў, прытояцца і зноў накінуцца, канешне ж. Магчыма, толькі калі яна распадзецца сапраўды на кавалкі, інакш нічога не будзе. Хачу вас пытаць пра гэтую прыроду зла, якую мы назіралі ў Бучы і ў іншых украінскіх гарадах, мястэчках, і што працягваецца і зараз. Як вы разумееце гэта? Адкуль гэта ідзе? У 2019, здаецца, годзе расійскія феміністкі і грамадскія арганізацыі падавалі ў адміністрацыю прэзідэнта, ў розныя органы законапраект аб запабяганні хатняга гвалту. Бо вы ведаеце, што некалькі тысяч расеек гінуць ад хатняга гвалту штогод. Нікога гэтыя лічбы не пужаюць. І вось, як я даведалася з пэўных крыніцаў, Ціхан Шаўкуноў і Кірыл Гундзяеў хадайнічалі перад Пуціным, каб не прымаць гэты законапраект. Таму што, маўляў, на гвалце інстытуцыянальным трымаецца расійская сям'я. Гэта чыстая праўда. Яны адзін аднаго трымаюць толькі на гвалце, яны адзін аднаго страшна ненавідзяць. Я сцвярджаю гэта з поўнай адказнасцю. Таму што, калі я чытаю іхныя форумы, чаты, тэлеграм-каналы, яны вельмі хамяць адзін аднаго. Яны дачыняюцца ў высокім вісклівым історычным тоне адзін з адным. І так дачыняюцца бацькі і дзеці, браты і сёстры. Мужы і жонкі я ўжо і не кажу. Канешне, пробліскі любові і там здараюцца, бо ўсё ж такі гэта людзі, што не гавары. Але вось гэты агрэсіўны асяродак, і як яны абыходзяцца са сваімі шуласнымі, скажем так, суайчыннікамі, вы можаце гэта ўсё пачытаць і пабачыць. Гэта ў адкрытым доступе. Азярэнне там дасягае такога градуса, якога мы ў Беларусі, ва ўкраіне ніколі не бачылі. Все яны са сваімі так паступаюць. Так як жа яны павінны паступаць, калі яны прыязджаюць у чужы край і бачаць, што мала таго, што ты можаш гэта рабіць, цябе за гэта не пакараюць, з цябе героя зробяць, табе зорку героя дадуць. Вырабляй, што хочаш. А садызм у душы іграе, а яшчэ і зайздрасць у душы іграе, бо ты прыехаў з месца, дзе ніколі ўнітаза ў вочы не бачылі, дзе з гаўна і палак хата злеплена, яшчэ і няма чым ацяпляць. У цябе палову зубоў няма, ты ніколі нармальнай ежы не бачу, цябе бабуля выхоўвала, бо бацька з мацерай шпіліся і па турмах. Ты прыязджаеш, бачыш раскош, хахлы, нейкія запакасныя хахлы, якія нізшая раса, увогуле, як народ не існуюць, жывуць па-царску. Яны ж пісалі на сценках дамоў: кто вам позволил так хорошо жить? И это не один выпадок, яны ў вочы людзям так говорили. А что вы думали, хахлы, что вы лучше нас жить будете? Вот адкуль гэта ўсё ідзе, я ўпэўненая ў гэтым. Да калі гэта змянялася, Боже ж мой. Вы пачытаеце ўспаміны, як Красная армія заходзіла ў заходнюю Еўропу падчас Другой сусветнай вайны. Што яна вырабляла? Што не з'ем, то панадку сваю, ўсё разносілі на сваім шляху. Што не маглі ўзяць трафеямі, тое разбівалі, таўклі. Што з жанчынамі выраблялі, з тымі немкамі нешчаснымі. Свіням кідалі жывым, згвалціўшы. Гранаты засоўвалі, у вагінную ўзрывалі. Ты ж можна пачытаць ва ўспамінах таго ж Някрасава. Нічога не змянілася і не зменіцца з імі. Так вось, у мяне пытанне. Чаму гэта не мяняецца? Час ідзе, людзі мяняюцца, новае пакаленне ідэя, неважнасць чалавечага жыцця. Чалавеку трэба для чагосьці жыць. Ён не можа
экзістэнцыяваць як свіня ва ўласных адыходах. Яму трэба альбо жыць сваё шчаслівае, багатае, свабоднае, поўнае рэалізацыі жыццё, альбо быць оркам і змагацца раді імператара. Дзеля вялізная ідэя вялікай імперыі. Вось у іх ёсць такая ідэя. І яшчэ ім гавораць пры гэтым, што ўсе вакол кепскія, так, бездухоўныя, і хочуць цябе зямлю адабраць, а ты вось не гледзяш ні на што, святы, і табе можна ўсё. Ну, вось я салаўёўскія праграмы, наколькі магла, настолькі глядзела, яны там могуць усё перавярнуць, што заўгодна. Напрыклад, яны прыйдуць, разаб'юць усю украінскую зямлю, і потым гавораць, ну мы же их с любовью хотим притянуть к себе. Концлагеря — это же очень плохое дело, а ГУЛАГ хороший, потому что мы видим индивидуальность. А то же там люди замерзали пластами и помирали от цинги. И то, что, вот, допустим, реки сибирские обваливались, а береги, и можно было побачить целые слои черепов безымянных. Миллионы людей загнили в ГУЛАГу. Где же твоя индивидуализация каждого человека? А это, оказывается, было перевоспитание. Понимаете, зрабіць добра супраць волі гэтага чалавека, это яны лічаць перевоспитанием. Мы же старшие братья, мы пришли вас спасать, перевоспитывать. Альбо ў Марыуполі прыйшлі, растаўклі горад, забілі 100 000 чалавек, у падвалах дагэтуль гніюць трупы, іх не выцягваюць, іх не ідэнтыфікуюць, іх аб'ядаюць сабакі, а яны ўжо там нарабілі з гаўна і палак хатак. Прычым такіх домікаў, як яны ўмеюць, трушчобаў нейкіх. Кветачкі высадзілі ў гаршках, знялі і паказалі, што мы аднаўляем Марыуполь. Гэта ж у іх культура такая. Вы памятаеце Пушкіна? Я зараз не працытую. У ягоным вершы ёсць такі вобраз, што братского орла русским огнем испепелим, и из этого пепла возродится феникс славянской дружбы. И я читаю на их форумах, як звычайныя люди вельмі часто пишут: сравнять все с землей, построить города наново и привести своих. Вось яны гэтым займаюцца. А успомнім Галадамор. І з чаго паўсталі данецкія рэгіёны? З таго, што яны там замарылі голадам украінскіх сялянаў, набудавалі новых гарадоў шахтарскіх розных, назвалі рознымі савецкімі імёнамі: Варашылавград, Артём, Красный Лиман, што там навыдумлялі, цэлая куча такіх савецкіх вульгарных назваў, і завезлі людзей без роду, без племені з розных рэгіёнаў галодных. І з гэтага ўзнік феномен Донбаса. Мне цікава, ці гэта, як вы лічыце, прырода расійская, імперская, ці гэта, ў прынцыпе, хвароба чалавека? Бо ў 20-м годзе сілавікі беларускія білі беларусаў, так нібыта гэта не землякі. Што тычыцца нашай сітуацыі, то калі разглядаць знутры, то гэтыя менты, которые займаліся нашым народам, яны дзейнічалі не па ідэалогіі беларускай. Яны дзейнічалі з ідэалогіяй расійскага міру, рускага міра, як вядома. Яны, это тая ж самая ідэалогія. І рэжым не мае іншай ідэалогіі, апрача ідэалогіі рускага міра. Часамі яны апранаюць гэтую ідэалогію ў шаты славянскасці. Славянскі, наш славянскі светлы мір. Але мы ж бачым, што это адно і тое, што захад вораг, што чалавеку свабода не патрэбна, што дзяржава ёсць усё, а ты нішто. І гэтак далей. Што жыды, масоны і амерыканцы. І цалкам поўнае неведанне заходняй культуры, затое цудоўнае веданне расійскай культуры. Але якое веданне? Такое, якое ў школе навучаць. Вы думаеце, дарэмна яны русіфікацыю ў школах увялі? Не, это рускі мір нас забівае. Рукамі можа быць і з расейшчаных беларусаў, але это не мае значэння, ці ён тутэйшы, ці ён з цвяры прыехаў. Як вы лічыце, адмена расійскай культуры, яна неабходная зараз? На некаторы час так. Чаму? Яна нясе ў сабе імперскі ген. І расійскую культуру трэба ў школах, допустим, абмежаваць да некаторай часткі урокаў літаратуры, сусветнай літаратуры, у якой, як складовай часткай якой з'яўляецца расійская літаратура. Са школы гэтую мову можна спакойна, са спакойнай душой прыбраць. І трэба вучыць дзяцей іншым мовам: ангельскай, нямецкай, кітайскай, чаму не кітайскай, чаму не арабскай нават, чаму не украінскай, любым мовам. А расійскай можна не вучыць некаторы час. Гэты ген павінен быць пазбыты. Гэта культура павінна стаць для нас гасцявой, чужой. Але разам з тым ва ўкраіне зараз знішчаецца
і такая беларускасць, якая там была, беларуская культура. Быкова выкідаюць са школьных праграмаў, вуліцы перайменоўваюць. Ім зараз так баліць, што вы. Яны зараз не ў стане разгледзець нюансы. Ведаеце, што вось я зараз таксама ж гавару пра расійскую нацыю, абагульняючы, але трэба памятаць, што там ёсць і добрыя рускія, якія цяпер у турмах сядзяць, ёсць рускія, якія забітыя за свае погляды. Яны не імперскія рускія, это нармальныя людзі. Вы уявіце, якім там цяжка ў гэтым грамадстве. Мы гэта бачым, так? Таму што мы можам разабрацца зараз. Нам хаця і баліць, але на нас бомбы не валяцца, а яны не абавязаны зараз разбірацца. От каму трэба, той разбіраецца. Арестовіч разбіраецца, он недавно з Ціхановскай сустрэўся. Гэта ўсё скончыцца, гэта вакханалія з перайменаваннем і з ненавісцю да нас, на ўсё скончыцца. Але мы зараз не павінны крыўдзіцца на гэта. Уявіце, каб з Украіны бомбы падалі вам на галаву. Не трэба на гэта заўтра зараз крыўдзіцца, гэта не пытанне такога маштабу. Як вы ставіцеся да Ціхановскай? Гэта мой прэзідэнт, я за яе галасавала, яна мяне ні разу не падвяла. Як вы яе ўспрымаеце як палітыка? Я не ведаю, што можна зрабіць на выгнанні. Мне здаецца, што тое, што можна зрабіць на выгнанні, яна робіць, і робіць выдатна, і каманда яе выдатна працуе. Яны стараюцца нас, беларусаў, уратаваць наш апошні гонар, тому што мы перажылі ж две трагедыі. Спачатку нас усе любілі і паважалі за то, што мы вольны і прыўкрасны народ. Цэлы свет у нас у 2020 годзе закахаўся. А потым у нас і гэта забралі, калі Лукашенко увёў расійскія чорныя гэтыя войскі і пагнаў на Украіну. І мы цяпер... Хто мы цяпер? Мы цяпер хаўруснікі самага горшага на свеце фашысцкага рэжыму. І зноў жа ніхто не будзе разбірацца. Усе на нас так глядзяць ужо. Усе забылі пра 20-й год. Але некаторыя не забылі. Палітыкі, эліта не забывае пра гэта. Бо палітыкі эліта для таго і ёсць, каб бачыць болей, чым звычайны чалавек. І Святлана Ціхановская, яна беларускае пытанне трымае ў фокусе. Яна глядзіць на інтарэсы простых людзей на захадзе. Яна робіць так, каб мы не падпалі пад тую ж візавую забарону, так як расейцы. Каб беларускія студэнты маглі вучыцца ў еўрапейскіх вузах, каб мы не былі адрэзаныя ад еўрапейскай цывілізацыі. З таго, што я бачу, яна робіць максімум. Хто з беларускіх палітыкаў вам увогуле сімпатычны? Святлана Ціхановская мне сімпатычная. Я не ведаю, ці палітыкі. Андрэй Стрыжак мне сімпатычны. З тых, хто па турмах, то Мікола Статкевіч мне вельмі моцна сімпатычны. Ну, зараз цяжка ўсіх узгадаць. У нас ж там ці не 11 тысяч, я так думаю, чалавек сядзіць як мінімум. Вы пісалі не так даўно, што нам усім вельмі неабходная зараз такая агульнанацыянальная самадысцыпліна. Можаце гэтую сваю думку развіць? Не гаўкацца па дробязях, не падазраваць усіх у шпіянажы на карысць ФСБ і КДБ, не глядзець, хто колькі ў кішэні мае грошай, не дзяліць грантаў, не зайздросціць тым, каму ў жыцці паводзіцца лепей, у каго лепшыя сувязі. Другасныя пытанні ўсе апрача вызвалення Беларусі. Але, натуральна, не трэба закрываць вочы на адмоўныя з'явы ў нашым асяродку і старацца з імі змагацца. Як вы думаеце, гэта ад чаго ідзе? Нейкая агульная стомленасць, жаданне кагосьці зараз зрабіць сабе імя, нейкі палітычны капітал зарабіць? Укусіць таго, каго можаш укусіць. Таму што Лукашэнку ты укусіць не можаш, мента ты укусіць не можаш, нічога ты зрабіць не можаш. І тут ты пачынаеш змагацца з тым, да каго можаш дацягнуцца. Бо ты бачыш, там жа ж людзі не святыя, можа, яны і робяць нейкія такія рэчы, ведаеце. Можа, можна па кім-небудзь ускрыць некаторыя злоўжыванні, і непатызм некаторы, і можа быць па блату уладкаванне на работу, і можа немэтавае выкарыстанне і халтуру, а можа хтосьці і даносы строчыць. То ўсё можа быць. Але навошта рабіць з гэтага татальную вайну? Калі табе штосьці вядома, змагайся са злом лакальна. А не гавары, што ўсе это самае, невядома хто ўпэцканы брудам, а ты ў белым паліцей святы чалавек. Это секта, это сектантства. Оно да добра не даводзіць. А зноў жа успамяну Зянона Станіславовича Пазняка. У іх жа ж усе шпіёны, апрача іх. Усе шпіёны. Таксама ёсць такая думка, што з іншага боку нейкія гэтыя публічныя сваркі, дыскусіі, спрэчкі. Таксама некаторыя лічаць паказчыкам таго, што ў Беларусі пачынае нараджацца нейкая палітыка, якой, у прынцыпе, у свеце без гэтага складніку і не бывае. Як вы пра гэта думаеце? Ну, якая у нас можа быць палітыка, калі у нас захопленая дзяржава? І мы на маргінесе з яе выціснутыя. Это тое ж самае, што дзяліць скуру незабітага мядзведзя.
Не, вот не, мы сацыял-дэмакраты, мы не дапускаем гэтага, не, а мы левыя, а мы лібертарыянцы, а нашы погляды вам не пасуюць, а вашы нам, мы ніколі не сыдземся і гэтак далей. А за што цяпер сварыцца? За пусты мех? У нас няма сваёй дзяржавы. Это палітыка у шклянцы вады бура. Зараз трэба сапраўды займацца, ну, як мне здаецца, я ж не палітык з мужа. І я, як заўсёды, як і ў 90-х гадах я не была пасярод баемы, так цяпер я і на самым узбоччы працэса беларускага. Я гавару толькі, што мне здаецца здалёку, як я думаю, не хапае класа некаторым. Калі ты ўжо хочаш з кімсьці паспрачацца, то не абражае яго як асобу, не ўлазь ты ў ягонае жыццё, ведай, дзе твае межы, дзе яго межы. Не лезь ты як свіння. Это все палітычная культура павінна быць і клас. Паглядзіце, у ангельскім парламенце, допустим, б'юцца, у Верховнай Рады Украіны б'юцца, за чубы цягаюцца. Але як толькі заходзіць размова пра дзяржаўны інтарэс, поўная еднасць. І трэба нам гэта вот разумець і трымацца дзяржаўнага інтарэсу. І не вешаць нос адразу, як адбываецца штосьці кепскае. Хто горшы, на вашу думку, Лукашенка ці Пуцін? Там такія адценкі чарнаты, да якіх я ніколі не прывыкну, якіх не адрозніваюць мае вочы. Гэта адценне пекла. А я ў пекла зазіраць не хачу, это раз. А па-другое, я такія адценкі не адрозніваю. Якой бы я ни была, але я не такі кепскі чалавек. Ува мне няма жадання адбіраць жыцці іншых людзей, прыніжаць іншых людзей, так як прыніжаючы нават сваіх падначаленых Пуціну, Лукашенка, сладастрастна іх прыніжаючы. У іх многа д'ябла ў душы. Тут немагчыма адрозніць гэтыя адценкі чарнаты. Як вы думаеце, што будзе перамогай Украіны ў гэтай вайне? Мінімум. Украіна забярэ свае тэрыторыі. Забярэ Донбас. Увесь. Цяжка будзе яго назад вярнуць у цела Украіны, таму што там вельмі многа ўродстваў нарабілася за гэты час. Але забярэ і забярэ Крым. Ці пойдуць яны далей на Расію? Я мяркую, што гэта можа і не адбудзецца. Я думаю, што Расію пастараюцца даціснуць да развала, распада альбо хаця бы ўпадка не ваеннымі сродкамі. Мы бачым, што ваенныя і палітыкі Захада, асабліва Злучаных Штатаў, загаварылі пра абавязковую дэімперыялізацыю Расіі. Пра гэта гаварыў нават Макрон, які неяк нават лаяльнавата ставіўся нібыта да Пуціна, але ў Афрыцы ён сказаў, што Расію неабходна, што, як жа гэта ён сказаў, чакайце, працытую больш-менш дакладна. Ён сказаў, што мы бачым апошні этап распаду расійскай імперіі. Яны нарэшце у гэта паверылі, бо мы ў гэта верылі ва ўсходняй Еўропе заўсёды, а ім цяжка было ў гэта паверыць, бо ім і інтарэсы заміналі, і лобі расійскае было моцнае, але яны зазірнулі ў бездань і пабачылі, што сапраўды альбо Расія і астатні свет, альбо астатні свет, альбо Расія. Тут трэба выбіраць. Яны выбралі сябе, астатні свет. І мне здаецца, што украінцам не давядзецца хадзіць на расійскія землі, што Расію папросту пакладуць на лапаткі з дапамогаю эканамічных падважнікаў і інструментаў. У вашым жыцці быў цікавы досвед, калі вы працавалі сацыяльным работнікам тут, у Польшчы, і дапамагалі пажылым людзям. Я хочу вас спытаць, што вы зразумелі пра старасць за гэты час, якой яна можа быць? Моя падапечная, адна з маіх падапечных, захавала цалкам інтэлект, але яе цела распадаецца. І яна мне расказвала, што для яе ўзяць філіжанку і паднесці яе да вуснаў гэта такая ж прыгода, як якому-нибудь спартоўцу ўвайсці на Гімалаі. Таму што гэта хвароба Паркінсона. Таму што яна тоўстая, таму што яе цяжка, таму што яе мускулы распадаюцца, таму што яе 11 хваробаў. Яна з цяжкасцю ўжо перасоўваецца па ўласнай хаце. І яна яшчэ расказвала мне, што ў яе цела юныя дзяўчыны, што яе існасць юнай дзяўчыны, маладосць унутры, а ўсё гэта запіхнута ў скафандр старога распадаючагася цела, і што ты працягваеш руку. Але з іншага боку яна сказала, што гэта і прыгода, і пераадольванне. Ну і містыкі многа. Яна распавядае, што да яе прыходзіць белая дама. Усе ёй ўсё нармальна. Здаровы інтэлект, гэта навукоўка біолог. Белая дама прыходзіць да яе, сядае там, дзе растуць яе гэтыя кветкі, архідэі. І проста пазірае на яе. А часамі бярэ яе веер і абмахваецца веерам.
Я, кажа, першыя дні яе баялася, потым зразумела, што ёй ад мяне нічога не трэба. Она мне гэта вось расказвае. Ну і пра старасць, што я зразумела, што у старасці выйграюць тыя, якія жылі добра і сумленна. Тому што іх будуць светлыя ўспаміны, калі гэтыя ўспаміны ўвогуле захаваюцца. Тыя, хто нарабіў сваім жыцці многа зла, першае з імі ніхто не хоча мець стасунку, нават за грошы. А па-другое, у іх кепскія ўспаміны. Я была апякункай чалавека, які забіў сваіх 9 жонак і ўсё жыццё правёў у турме. Ну, это вельмі страшна. У яго змяняліся апякункі ўвесь час. Таму што ніхто не хацеў яго даглядаць. Ён быў настолькі брудным чалавекам. З усіх бакоў. Ён не мог выказаць ні адной светлай людскай думкі, ні аднаго светлага людскага руху душы. А пры гэтым, калі гэта ўсё накладаецца на брыдоту старасці, прычым турэмнай старасці, калі ён ужо ўвесь сагнуты ў круг, это вельмі страшнае відовішча. Што становіцца чалавеку важным, калі ўжо жыццё набліжаецца дзесьці там да фінішу? Дробязі, штодзённыя пабытовыя дробязі, зусім ніякія васпарення душы і мечтання пра эту самую, пра тое, што на тым свеце будзе, і пра веру, і пра... Хаця касцёл таксама прысутнічае ў іхным жыцці. Смачна паесці, што ў нас будзе на абед, што паказвалі па тэлевізару, як там жывецца ў новым шлюбе якой-небудзь там зорцы, тэлевізары, што адбываецца ў серыялах, што яшчэ такое? Ну, карацей, што ў дзяцей, унукаў? Дробязі. Гэта чаплянне за дробязі штодзённага жыцця. Таму што ты не ведаеш, што з табой будзе па той бок, так? А тут яно ўсё такое мілае, утульнае. Гэта наша штодзённасць, гэта як вечнасць. Вось гэтая філіжанка, яна нікуды не дзенецца. Гэта моя любімая філіжанка, так? Вось на ложку там, дапусцім, узоры такія. Я люблю менавіта гэтую посцілку. Яна нікуды не дзенецца. Яна вечная. І потым так, ведаеце, сумна, так, калі яны паміраюць ужо, так? Ты бачыш, як гэта ўсё утульнасць іхная. Збіраныя многія дзесяцігоддзі, купляная і лелеяная, нашчадкамі выкідваецца на сметніцу. У мяне ў доме, ён з 1948 года пабудовы, пачынаюць паміраць людзі, якія туды засяліліся ад самага пачатку. І на іх месца прыязджаюць людзі іншыя, маладыя. Натуральна, яны не будуць вось гэтыя трымаць старыя кніжкі забытых аўтараў, калекцыю шпілек, якія бабулька так ніколі і не зносіла, бо ўжо ж ногі падагрычныя, дзе ты тыя шпількі зносіш. І гэта ўсё мокне пад дажджом сіратлівае. Альбо, дапусцім, 2 бакалы, з якіх яны з дзеткам пілі некалі на сваім вяселлі, стаяць перавязаныя стужачкай, то ўсё выкінутае. Альбо слоніка выкінуты, Дзед Марозік ці там Святы Мікалай, які ставіўся штогод пад елачку, свечкі, зайчыкі пасхальныя. Усё гэта раптам апынаецца на сметніку і яшчэ некаторы час трымаецца на вадзе, як кругі па забытым чалавеку. А потым знікае, бо прыходзяць смеццяры і ўсё вывозяць. Я сабе пару такіх рэчаў забрала на хаты. Што гэта за рэч? Філяжанка з ружамі, натуральна, з якой мала хто піў, бо гэта была святочная філяжанка, распісаная залатымі ружамі. Я п'ю з яе зараз каву. Быў плед. Дарагі плед ГДРаўскі, 70-х гадоў, цяжка набываны, у Савецкім Саюзе здабываны з боем. І яшчэ шпількі я забрала. Італьянскія і французскія шпількі, якія ў Рэспубліцы Польшча былі куплены ў нейкай бярозцы, адпаведніку бярозкі, за вялікія грошы, за вялікія боны, і якія ні разу не былі надзетыя. Яна, бедалага, гаспадыня гэтых шпіляк, іх недзе ў нетры шафы хавала для вялікага выпадку ў сваім жыцці, для нейкага вялізнага шчасця і свята, але так і не надзела іх ні разу. І першы раз надзела іх я на сметніку. Я цяпер іх ужо не надзену, бо яны на памер меншыя. У мяне свае шпількі ёсць, таксама выкінуць. А шчаслівых людзей, старых, вы бачылі? Конечно, бачыла. Нават самы хворы чалавек можа быць шчаслівым. А чого гэта залежыць? Калі ён задавальняецца тым, што мае. І гэта не тое, што «О, я бедная сіраціначка, хопіць мне і гэтага». Але вось праўда, можна ж атрымаць задавальненне ад таго, што ў цябе крывянка смачная. А потым ты пойдзеш гуляць пад ручку з кім-небудзь, так? І табе сёння нічога не баліць.
А твае дзеці жывуць у Аўстраліі, і табе вось прыслалі відэапаштоўку, і ты сам знайшоў на тэлефоне, сам сваімі рукамі наторкаў і глядзіш, як твае дзеці жывуць у Аўстраліі, якія ў цябе там унукі бегаюць, белакурыя і так далей. І што прыедзе сын і забярэ цябе на лецішча, і сын цябе любіць і шануе, і гэтак далей. Многа ўсяго. Кветкі яны вельмі любяць, старыя людзі вельмі любяць кветкі. А старыя людзі любяць з'есці смачна, старыя людзі выпіць вельмі любяць. Вельмі. Я думаю, што мяне з той працы рана ці позна праперлі, бо я ім праносіла алкаголь і цыгаркі, а гэта катэгарычна забаронена. Але калі ты бачыш, што чалавек праз год памрэ, так, і ён хоча выпіць, я прыносіла. Вы памятаеце нейкую такую самую глыбокую размову з нейкім такім чалавекам? З пані Зофіяй, конечно. Пані Зофія, нават не філасофская нейкая, мяне паразіла дэталі, якія яна мне распавяла. Яна гаворыць, што зусім нядаўна я была маленькай дзяўчынкай, якая жыла ў Шлёнску. Гэта быў чыста шахцёрскі горад. Увесь шахцёраў ён складаўся. Я ўжо забыла, што гэта за горад. І у доме, у блоку з ёй жылі адны шахцёры. І аднойчы яна выйшла маленькай дзяўчынкай у сонечны дзень. Села на прыступкі, побач сядзеў яе сусед, стары шахцёр, які ў гэты дзень выйшаў на пенсію. Ён сказаў ёй: «Ну што, Зося, я выйшаў на пенсію. І цяпер-то я пажыву сваё задавальненне. Я ўсё жыццё правёў пад зямлёй. А цяпер я і туды паеду, і сюды паеду. І так буду пенсію траціць. І мора пабачу, і горы пабачу». І ў той жа дзень на тых жа прыступках ён памёр. Яна, канешне, сышла ў хату, а потым глядзіць, а ён так і сядзіць. Потым ёй сказалі, што вось такі пан памёр. Але хаця бы адзін дзень гэты чалавек думаў, што ён будзе шчаслівы. Быў шчаслівы. І быў шчаслівы. У яго былі вялікія пляны і вялізная шахцёрская пенсія. Быў у вас яшчэ адзін вельмі цікавы досвед у жыцці, калі вы паехалі ў Амерыку. Быў. Як вы ўвогуле рашыліся нешта там, невядома дзе, край света, нам чужы? А мяне туды на стыпендыю ўзялі. Я б так сама і не паехала б ні за што. Гэта раскошны край, школны, это ж паўднёвая Каліфорнія. Але я там зусім не надавалася ні на што. Там замала дзівакоў. Разумееце, Каліфорнія ўвесь час вымагае ад цябе, мне так здавалася, каб ты быў прыгожы, багаты, паспяховы. Я не асуджаю гэтага. Я жыла ў пасёлку для мільянераў на вілле Фейхтвангера. Вакол усе былі такія віллы, куды сядалі верталёты. Людзі ляталі на работу верталётамі і вярталіся назад. Я была адзіным чалавекам на ўсё мястэчка мільянераў, які падымаўся і апускаўся пяшком на гару. 2 ці 3 кіламетры, бо крама была натуральна, што ўнізе толькі, нават прадуктовая. Кожны дзень, каб паесці, не трэба было хадзіць туды-назад, альбо ездзіць роварам. І навокал былі адны толькі мільянеры і мільярдэры. Вось. І ў Галівуд я ездзіла. Там таксама. Раскоша і багацце. А калі я гуляла па гэтых усіх бульварах з пальмамі, там людзі настолькі прыгожыя і свабодныя, што гэта цяжка сабе ўявіць. Яны зусім інакш рухаюцца. У іх ні адна костка ў хрыбце не скаваная. Там ходзяць высокія, прыгожыя, прыўкрасныя людзі ўсіх рас і нарадовасцяў. І рухаюцца на зусім інакш, як мы. І не скаваныя, і галовы іх так уперад не тырчаць, як у нас гародных. І зусім іншая мова цела. Галава адкінута, яны вельмі прыгожыя. Але проста я себе там адчувала не ў сваёй талерцы. Па-першае, мне бракавала змены пор года. Па-другое, я ўсё ж такі чалавек са сціснутым целам, чалавек несвабодны. Я чалавек усходняй Еўропы. Мне тут добра. І вось калі я адтуль ехала, з аднаго боку, мне было шкадаванне, таму што я пакідала самы сапраўдны рай. Там жа ж ніколі не бывае нічога, апрача квітнеючага лета прыўкраснейшага. З такімі вось кветкамі, як талеркі. З гарамі прыўкраснымі, па якіх пумы бродзяць, божа. А якія там кветнікі, а якая там ежа, а якія там батанічныя сады. Вот усё, што можна сабе ўявіць як пісаны рай, у самых лепшых уяўленнях і марах. Ён існуе. На кожным кроку. І кожны божы дзень, і кожны можа атрымаць ад яго асалоду. Пачынаючы ад Марыі, якая прыбірае там віллы, і заканчваючы мільярдэрам Эдвардам, які прылятае, допустим, з работы верталётам, кожны можа атрымаць свой невялікі кавалачак раю. Ну, але гэта было не маё. Я сябе адчувала заўсёды крыху менш прыгожай, крыху менш паспяховай, крыху менш спартовай,
крыху менш здаровая, чым хацелася б выглядаць на тым фоне. Ці то гэта комплекс, ці то мне не хацелася напружвацца, але я не была чалавекам Каліфорніі. Можа быць, какие-нибудь захалусці, у якім-нибудь дзікім Вайомінгу, я б і себе і пачула сваёй талерцы. А ўвогуле, я вельмі люблю аўтсайдераў, дзівакоў розных. Неудачнікі мне вельмі падабаюцца. Чым вы там займаліся? Книжку писала. Не написала. То бок, я сидела там, это был 13-й год, я сидела и избирала материалы для Воучы. И на меня немцы потратили великую кучу грошей, а я неудзячная. Не написала никакой книжки, потому что эта книжка во мне выспявала долго вельмі. Я збирала для яе матэрыялы многія гады, і не толькі матэрыялы, якія не былі неабходныя для ведання, але і свой чалавечы матэрыял. Каб пісаць пра важныя рэчы, трэба пажыць трохі. Вы зразумелі, штосьці там пра свабоду? Да, так. Людзі, у якіх ёсць вялікая прастора і вялікія ідэі і вялікія магчымасці, павінны ехаць у Амерыку, бо там яны могуць дасягнуць найвышэйшых вышыняў. Яны могуць там Галівуд заснаваць. Яны могуць там любы стартап правесці. Яны могуць стаць там Фордамі. Кім заўгодна могуць стаць. Просто я не такі чалавек аказалася. Я аказалася чалавек невялікіх мышыных здзяйсненняў, які жыве вечна на перыферыі. І вельмі любіць жыць сярод простых людзей. Мне часамі так сорамна за сябе. Я бы хацела мець больш амбіцый. Больш зарабляць, больш хацець. І я сябе вельмі дакараю за гэта. Ну, але себе не прымусіш. Раскажыце пра вашу цяперашнюю працу. Я звычайная музейная старожка. Мяне прыцягваюць да больш інтэлектуальнай працы, толькі калі трэба штосьці пагаварыць, бо ў мяне ангельская ж расейская, калі трэба пагаварыць, распавесці пра нейкай экспазіцыі. Звычайна я проста стаю і пільную экспанаты і назіраю за людзьмі. Это цудоўная праца. Я увесь час сярод прыгожых рэчаў. Я займаюся піплвотчынгам. Бачу тысячы людзей, сем'і, людзей розных нацыянальнасцяў. Пры гэтым я сама застаюся нябачнай, тому што бальшыня людзей не звяртае ўвагі на музейную старожку, якая ціха сидзіць на крэсліцы. Правда, я не такая старожка, я сейчас лажу па залах, тому што я раблю ад 18 до 30 тысяч крокаў за змену. І гэта праца, дзе я магу цалкам займацца сабой, сваім унутраным і сваім знешнім светам. Я слухаю музыку, кніжкі, сур'ёзныя і несур'ёзныя, падкасты, сачу за тым, што адбываецца з украінскай вайной, і гэта вельмі разбэшчвае, ведаеце. Я ўвесь час хачу знайсці працу на большыя грошы. Але калі уявлю сабе, што я павінна буду кожны дзень выдаваць, напрыклад, тэксты, павінна буду думаць, шукаць герояў нейкіх, допустим, альбо мець стрэс, мець арганізацыйныя моманты, каб ад мяне залежала мноства людзей, мне тут жа робіцца вусцішна, я гэтага больш сабе не хачу. Потым я інтэрв'ю перастану раздаваць, таму што дзеля гэтага таксама трэба прадпрыняць нейкія высілкі арганізацыйныя. І зноў жа трэба пра сябе думаць, што ты такі чалавек, чыё слова штосьці азначае. А я не гатовая так пра сябе думаць, мне не хочацца адказнасці несці. Ні інтэлектуальнай, ні духовай, ані арганізацыйнай, аніякай. У мяне прыўкраснае жыццё. Максімум, што я буду рабіць, гэта весці дзённічак, штодзённічак на Фейсбуку, мяне гэта цалкам задавальняе. І яшчэ здам кніжку, прабач мяне, дарагая моя выдаўца. Я выпраўлюся, я ведаю, колькі разоў я табе абяцала. Это максімум. У вас, як у феміністкі, ёсць нейкі свой секс-сімвал? Ёсць. Хто? Гэта мужчына, з якім, скажем так, я маю дачыненне. Ён самы прыўкрасны. Вы аднойчы напісалі не так даўно: «Усё будзе добра, будзе Беларусь». Ну, бо тады, не глядзячы на тое, што былі цёмныя часы, і не глядзячы на тое, што Украіна адступала, я гэтую тэндэнцыю злавіла. Вы ўпэўнены ў гэтым? Да, імперія разлазіцца, як стары мех. Можна яго латаць увесь час, так? Але ён ўсё роўна разлезецца, ўсё адтуль выпадзе. І мы выпадзем. Але трэба хуценька даць лататы. Таму што невядома, ці ачухаецца гэта самая імперія. Яна заўсёды будзе цягнуць свае кашчавыя да нас лапы.